Як выглядаюць зараз афішы і якія гурты могуць трапіць на беларускую сцэну, на дзяржаўную ці на, ну як ее назваць, папулярную моладзевую? Слухайте, ну, натуральна могуць трапіць тых, якія адобраны на самым высокім афіцыйным узроўні. Цэнзура працуе, як яна працавала раней. Нічога ў гэтым плане не змянілася. І мне падаецца, што зараз гэтае лета можна падзяліць на два такія складнікі. Ёсць ідэалагічныя фестывалі, там, напрыклад, Славянскі базар ці Александрыя. І ёсць камерцыйныя ў тых умовах, у якіх яны могуць зараз развівацца. Гэта там Viva Brussels ці Белбет, таму што бетынг і гэмблінг яны цалкам захапілі зараз беларускі рэкламны рынок, і натуральна, што вось гэтыя фестывалі яны пад уплывам вось гэтых бетынгавых кампаній адбываюцца цяпер, таму што ў іх шмат грошай. Ну і натуральна камерцыйныя фестывалі складнік выбіраюць такім чынам, каб і дазволеныя артысты туды трапілі, і нейкія папулярныя, каб людзі ўсё ж такі куплялі квіткі і прыходзілі на гэтыя фестывалі. Дарэчы, на Выбач, у меня шмат пытанняў заўсёды пра музыку. Дарэчы, на гэтых фестывалях, якія былі для моладзі, напрыклад, на Дынама, які быў, там вельмі шмат расійскіх моладзевых гуртоў і выканаўцаў. Выключна. Ці ты бачыш, што у беларускай моладзі ёсць вось гэтая патрэба, яны ведаюць, хто гэтыя спевакі, яны разумеюць, яны проста прыходзяць патусавацца? Не, яны не прыходзяць проста патусавацца, яны ведаюць гэтых спевакоў, гэтых артыстаў, таму што інфапрастора беларуская, яна цалкам захопленая расійскім уплывам праз кампаніі, якія ўплываюць, праз стрымінгавыя кампаніі, напрыклад, там ВК Music ці Яндекс Music, таму што гэта самыя папулярныя стрымінгавыя кампаніі, якія зараз ёсць у Беларусі, яны натуральна пушаць сваіх артыстаў. Гэта натуральна для кожнага стрымінгавага сервіса, каб прасоўваць сваіх менавіта артыстаў. Ну і таму моладзь іх ведае. Да моладзі не заўсёды трапляе інфармацыя пра актуальную музыку, і нават у нейкія сытыя траваедныя часы беларусы нашмат больш ведалі расійскую музыку, чым нейкую заходнюю, нават папулярную музыку. Слухай, вось зараз мы бачылі на экране Славянскі базар быў. Нас летам штогод часцютка з Кацей пытаюць сродкі масавай інфармацыі. Вось, што зараз адбываецца на Славянскім базары? Пагоршыўся ён. А хто там зараз спявае? Ты сочыш увогуле за Славянскім базарам? Ці нейкія чуткі, мабыць, плёткі? Ці адна я сачу? Як бы ты адказаў на гэтае пытанне, што зараз адбываецца, са Славянскім базарам, і увогуле вось з дзяржаўнымі фестывалямі? Песня года таксама туды ж, ліра туды ж. Не, ну глядзіце, давайте не будзем усе яйкі ў адзін кошык скідваць, таму што песня года, ліра, песня года ў гэтым годзе, мне падаецца, увогуле ці адбудзецца, ці не адбудзецца. Ліра ўвогуле адмянілася. Гэтая нацыянальная музычная прэмія не праводзіцца. Але гэта проста такі агляд здабыткаў афіцыйнай эстрады, каб пасля людзі змаглі больш грошыкаў на карпаратывах зарадзіць. Гэта адзіная мэта гэтага конкурсу. Што тычыцца Славянскага базара, ну гэта зусім іншае, таму што там усё ж такі ідэалагічны, па-першае, складнік. Гэта беларуска-расейскі ўплыў. Па-другое, гэта вельмі спецыфічная аўдыторыя. То бок Славянскі базар працуе для пэўнай мэтавай аўдыторыі, таму там ёсць і вечары шансона, там ёсць і газманаў, і шмат іншых артыстаў. Мне падаецца, што ў гэтым плане са Славянскім базарам нічога не адбылося за апошнія гады. Ён як быў, так і застаецца вось такім фестывалем для пэўнай мэтавай аўдыторыі. Нехта купляе на яго квіткі, нехта прыходзіць, каб паглядзець крутане кульбіт газманаў, ну, калі ласка. Таксама выбар. Але вось усё ж такі ўплыў зэтнікаў, якіх, ну, было раней шмат расейцаў, але яны вось такія былі, якіх ведаюць, ці нейкія такія зусім крынжовыя для рознай аўдыторыі. Зараз у гэтым годзе, напрыклад, зэтнікаў было столькі, той жа Газманаў, тая ж Таісія Паваліна, яна заўсёды частка ўкраіны на Славянскім базары. Ну і Дзеніс, прасі господі, Майданаў на танкі. Гэта тое, што я не магу развідзець, разбачыць зноў. Ці ты лічыш, што Славянскі базар і Віцебшчына ўжо прыняла, што ну зэтнікі так зэтнікі, ну хто ёсць, то ёсць. Гэта не Віцебшчына прыняла, гэта прынялі арганізатары фестывалю, якім трэба адпрацоўваць нейкую ідэалагічную павестачку. Таму што гэты Славянскі базар
Гэта фактычна ідэалагічная такая махіна, якая рухае наперад вось гэтую саюзную дзяржаву. І вось у межах гэтай саюзнай дзяржавы акурат майданаў на танку гэта натуральна вельмі, гэта вельмі так вытлумачальна. Ну, крынж, так, але сама гэтая вось ідэя вось гэтай саюзнай дзяржавы, гэта і ёсць крынж. Але ёсць у нашых калегаў ілюзія калісь, а мабыць не ілюзія, мабыць ты зараз дапаможаш, што нібыта беларусы, яны такія чыстыя, такія ўсё разумеюць, у іх ёсць інтэрнэт і моладзь і людзі вялікія, што яны не любяць ні майданавых зэтнікаў, ні газманавых, а у дзяцей ёсць дасяг да інтэрнэту, таму яны ўсе там Джасціна Бібера і як Свіфт, як завуць? Тейлор Свіфт. Нават я ўжо старая, я ўжо не памятаю. Ці гэта ілюзія, ці сапраўды? Хто хоча, той знойдзе ў інтэрнэце замежныя гурты. Ну, так было заўсёды. Хто захацеў, той знаходзіў у інтэрнэце замежныя гурты, але для гэтага трэба быць актыўным спажыўцом, актыўным карыстальнікам. Чалавек па сваёй сутнасці гэта істота інертная. Што яму даюць, то ён спажывае. Ён не будзе шукаць, калі вось музыка для яго не нешта такое вось важная частка жыцця, а проста фон для штодзённасці, то ён будзе натуральна проста спажываць тое, што вось ляжыць на паверхні. А ляжыць на паверхні зараз вось гэтае ўсё расейскае, не заўсёды неякаснае, але з пэўным ідэалагічным складнікам. Таму чалавек забірае гэта, нясе сабе ў галаву. І так будзе, пакуль вось гэты інфармацыйны ўплыў будзе працягвацца. Ну, тут нічога не зменіцца. Мне падаецца, што нават у гэтыя ж самыя, пра якія я казаў, сытыя траваедныя часы, якая-небудзь Тейлор Свіфт, яна б не сабрала 2 стадыёны Дынама Запад Яка нага Насці. Мне падаецца, што нават вось мы разважалі з сябрамі, вось калі б прыехаў гурт The Cure, ці сабраў бы ён Мінск-арэну ў Беларусі? Мне падаецца, што не. Ну, вось гурт кіно? Так. Гурт The Cure? Не. Калі вы разумееце, аб чым я. Так. Яны не аднолькавыя, але ж амаль аднолькавыя. Кіно і The Cure. Слухай, пытанне, было ў мяне такое цікавае пытанне. А ці глядзіш ты, адсочваеш, што адбываецца з беларускай музыкай па-за межамі Беларусі непасрэдна? Вось я адкрыў для сябе Рыдлеўская, Ночы, шмат каго яшчэ. І твой праект «Сепультура Лайф». Каго менавіта ты запрашаеш? Ці самі прыходзяць? Так, ці яны самі? Не, калі вы думаеце, што чарга стаіць, мяне там запрасі нас, не, такога няма. Трэба самому прыходзіць, там казаць, што давайте выступіце, у нас тут вось у мяне аўдыторыя з Беларусі шмат глядзіць гэтыя канцэрты і ўвогуле беларусы з усяго свету. Не, гэта заўсёды, трэба разумець, што «Сепультура Лайф» гэта праект, які працуе дзякуючы падтрымцы эмігранцкага кам'юніці. То бок людзі данацяць, дзякуючы гэтаму мы закрываем выдаткі і музыканты могуць зарабіць нейкія грошы яшчэ. Таму гурт з маленькай аўдыторыяй ці ўвогуле без аўдыторыі, на жаль, гэта проста немэтазгодна. Проста камерцыйны складнік адразу выпадае, хаця гэта камерцыяй не назавеш, гэта проста закрыць усе выдаткі на стрым, на гук, на пляцоўку, на шмат складнікаў, і каб пасля выйсці у нейкі плюс і яшчэ каб музыканта зарабіў нейкія грошы. Ну, ты сам для сябе адкрыў новыя імёны? Мне падаецца, Ты заўсёды ведаў іх? Заўсёды ведаў. Ну, ты ведаў Рыдлеўскую, напрыклад? Канешне. Ночы. Я называю тых, хто мне вельмі падабаецца. Рыдлеўская, Ночы, так, шмат гуртоў. Яны не першы год граюць ужо, таму я ведаю пра іх даволі шмат. За Насці сачу ўвогуле з першага альбома, калі яна запісала яшчэ вось такіх хатніх умовах. Гэта было вельмі так абаяльна і прыгожа, і мне вельмі спадабалася. Я тады рэцэнзію пісаў, і Насця мне пасля казала, што ой, клас, ты адзін з першых пра мяне напісаў, і ў мяне адразу аўдыторыя неяк вырасла, і ўсё такое. Гуртоў шмат, але іх больш не становіцца, таму што гэта эмігранцкія умовы, і людзі займаюцца... Гэта грошы. Гэта грошы, па-першае, гэта аўдыторыя, па-другое. Па-трэцяе, проста сабраць гурт у эміграцыі, гэта таксама чэлендж.
З'яўляецца нейкі мікс ужо там, калі ў гурце граюць і беларускія, і польскія музыканты, як, напрыклад, у гурце «Саюз». Свадайнічус. Свадайнічыс, яны ўвогуле не беларусы. О, вельмі А падабаецца. для цябе прынцыпова, каб гэта быў менавіта гурт, які з рознымі музычнымі інструментамі, ці пасля ў «Сепультуры» і «Лайф», напрыклад, будуць сольныя выканаўцы, ну, зразумела, пад акампанемент, ці, мабыць, ужо пад музычную, як гэта, фанаграма -1. То бок, які шлях далей у «Сепультуры», калі ты кажаш, што не ўсе могуць сабраць там некалькі тысяч даляраў у эфіры, то бок не ўсім это згодна? Рэсурс вычарпальны, ўсё залежыць ад таго, наколькі актыўна сябе будзе паводзіць аўдыторыя таксама, таму што, ну, зараз ёсць магчымасць, напрыклад, падпісацца на «Сепультуру» і «Лайф» штомесячную падтрымку. І калі ў нас, я бачу, што вось ёсць бюджэт ужо штомесячны, які дазваляе хаця б закрываць выдаткі, я магу планаваць нейкія ўжо канцэрты нават, ну, гуртоў з невялікай аўдыторыяй, таму што, ну, я разумею, што я пасля са сваёй кішэні не аддам гэтыя грошыкі на трансляцыю і не скажу, ну, дзякуй, што мы правялі, але, ну, вось я у мінусе. То бок, а галоўная асноўная умова — гэта запатрабаванасць у сеціве, так? Гэта яшчэ і нават калі ты не ведаеш гэтага чалавека ці гэты гурт, выканаўцу гэтага, але калі у яго ёсць мільён праглядаў у YouTube, я не ведаю, у Інстаграме дзесьці, ён можа быць у «Сепультуры». Складана ўявіць сабе беларускага артыста з мільёнам праглядаў, якога я не ведаю. Умоўна, гэта і тое, што мне б самому цікава было зрабіць. Вось. І тое, чаго чакаюць беларусы, таму што, ну, галоўная задача ўсё ж такі праекта — гэта даць магчымасць беларусам унутры Беларусі трапіць на канцэрты гуртоў і выканаўцаў, на якія яны не могуць трапіць па пэўных прычынах, якія мы ўсе з вамі разумеем. І такім чынам аб'яднаць проста беларусаў па ўсім свеце. Каб беларусы і ў ЗША, і ў Сінгапуры, дзе нас таксама глядзяць, я ведаю, і ў Беларусі маглі трапіць на гэтыя канцэрты. І аўдыторыя «Сепультуры» і «Лайф» у Беларусі — гэта прыкладна 60-70%. То бок, перш за ўсё, яе глядзяць унутры краіны. А давай такую зробім на будучыню, мабыць, гэта будзе нешта добрае, нібыта прагноз, што будуць узгадваць слухачы праз 10-15 гадоў, беларускія слухачы, што ў краіне, што па-за межамі. Гэта, ну, канешне, хацелася, каб ты назваў беларускія гурты і выканаўцаў, але калі ты скажаш, што перш будзе, прасці, господі, Дзеніс Майданаў, а пасля ўжо все нашы любімыя гурты, ну, таксама, ну, якая будучыня нас чакае? Слухайце, у мяне няма аптымізму на гэты конт, таму што сучасная музыка і ўвогуле сучаснае грамадства развіваецца такім чынам, што 10-15 год — гэта вельмі вялікі тэрмін. Тое, што адбывалася 2 гады таму, людзі ўжо не памятаюць. І гэта натуральны працэс, таму што інфармацыі вельмі шмат. І нейкая музыка, якую мы слухаем зараз, будзе заваленая проста яшчэ гігабайтамі, тэрабайтамі новай інфармацыі, і чалавек проста не ўзгадае, што ён слухаў 10-15 год таму. І толькі Анатолій Ярмоленко назаўсёды застанецца ў нашай памяці. Ці хто там? Мулявін. Ну, Мулявін — гэта вельмі прыгожа. Пісьма лічна на почту. І апошняе пытанне. Які наступны канцэрт «Сепультуры» і «Лайф», калі глядзець, ці ёсць план ужо? Так, 30 ліпеня ў 20:00 па Менску выступіць гурт «Шума» ў «Сепультуры» і «Лайф». Так, будзе вельмі прыгожа, будзе вельмі густоўна. Яна такая складаная, «Шума», музыка складаная, такая цікавая, разнастайная. Ух. Так, вельмі круты мікс электронікі і акурат беларускай этнікі, таму запрашаю ўсіх глядзець, падтрымліваць, гэта вельмі важна для праекта. Падтрымліваць грашыма, давай. Я люблю казаць пра грошы. Міністр «Сепультуры», стваральнік праекту «Сепультура» і «Лайф» Александр Чарнуха.